У нас были два плённые дни у Страсбургу. Тут я выступила на пленарной сессии Европейского парламента. 700 парламентариев з розных краінаў, з розных партыяў пачулі наш голас. Голас Беларусі. Чаму гэта важна? Чым мацнейшая падтрымка еўрадэпутатаў, тым хутчэй прымаюцца рашэнні пра дапамогу беларусам. А ў такі складаны час, як цяпер, гэта мае асаблівае значэнне. У гэтыя дні прымаюцца лёсавызначальныя рашэнні па ўкраіне і па Еўропе. Ад гэтых рашэнняў будзе залежаць і лёс Беларусі. Якім будзе мір? Як будзе выглядаць архітэктура бяспекі ў рэгіёне? Як будуць успрымаць Беларусь? Ці незалежнай еўрапейскай краінай, ці прыдаткам Расіі, як цяпер? Ці будуць нас падтрымліваць і прымаць, ці адгараджацца сцяной? Я пастаянна паўтараю, што Беларусь нельга класці ў адзін кошык з Расіяй. І калі мы хочам, каб мір сапраўды быў устойлівым і справядлівым, для гэтага патрэбна свабодная, дэмакратычная і незалежная Беларусь. У інтарэсах Еўрапейскага Саюзу, каб побач быў прадказальны сусед, а не пастаянная пагроза бяспецы, як цяпер. Пра гэта я гаварыла і перад камітэтам міністраў Рады Еўропы. Удзел узялі 46 прадстаўнікоў еўрапейскіх краінаў. У нас адбылася цэлая дыскусія па Беларусі, і я радая, што ў нашу падтрымку выступілі не толькі краіны Еўрапейскага Саюзу, але і Украіна, Боснія, Албанія, Швейцарыя, Великабрытанія і многія іншыя. Я прапанавала, каб Рада Еўропы прыняла дэкларацыю ў падтрымку незалежнасці і суверэнітэту Беларусі. Гэта асабліва важна, калі Расія вырашыць скарыстацца момантам і зацэментаваць свой кантроль над Беларусю. І ў Радзе Еўропы, і ў Еўрапарламенце мы размаўлялі пра падтрымку беларусаў, павелічэнне выдачы шэнгенскіх візаў, стыпендый, стажыровак для моладзі, спрашчэнне працэдураў легалізацыі беларусаў за мяжой. Неўзабаве ў некалькіх краінах пачнуць выдаваць пашпарты замежніка, як гэта робіцца ў Польшы ці Літве, а ў некаторых нас чакае яшчэ шмат працы. Мы абмяркоўвалі і статус для новага беларускага пашпарту. Ёсць вялікая цікавасць да праекту, але трэба знайсці прававое рашэнне. Я ўздымала пытанне падтрымкі для нашых незалежных медыяў, актывістаў і праваабаронцаў. Многія сутыкнуліся са скарачэннем амерыканскай дапамогі. І Еўрапейскі Саюз гатовы ісці нам насустрач. І ўжо ў наступны аўторак у Брусэлі мы будзем абмяркоўваць дэталі з міністрамі еўрапейскіх справаў і Еўракамісіяй. Я казала, што ваша падтрымка для журналістаў – гэта не дабрачыннасць, гэта таксама інвестыцыя ў бяспеку. Тут у Страсбуры я не адна. Разам са мной Паліна Шарэнда-Панасюк, якая прайшла праз турму і катаванні, але не зламалася. Калі Паліна была ў турме, прэзідэнтка Еўрапарламенту стала яе сімвалічнай хроснай і пры кожнай нагодзе нагадвала пра яе лёс. І разам з Палінай мы ўзялі ўдзел у падпісанні лістоў беларускім палітвязням. Да акцыі далучыліся больш за 500 еўрадэпутатаў. Магчыма, гэта сімвалічны крок, але і такія сімвалічныя крокі маюць значэнне. Мы павінны выкарыстоўваць кожную нагоду, каб нагадваць свету пра Беларусь, і асабліва тых, хто за кратамі. Мы павінны і мы будзем змагацца за вызваленне кожнага. Жыве Беларусь!